Вітаю, сябры! Сёння яшчэ одна распакоўка. Ужо сёння будзе з гіпермаркету Норфа. Не будзем зацягваць і паехалі. Першае ў нас гэта кіўбаски. Такія вось дробненькія. Паўкілі за 5,49 евро. Смакотце. Далей. Öля. Гэта ватныя дыскі, якщо вы бачыце, 120 дыскаў плюс 20. У падарунак евро 14. Салка. Камешки сала. Файное, ну, довольно неблагое такое. Звычайное соленое, 320 граммов тут. 5,49 евро за кило. Любим мы салка, бывает. Так, далей. Ну, тут самое каштоўнае, што было, гэта Лёгбергск Брейзел. Гэта кава, зерня кававая, 15,99 евро. Файна, яно толькі з'явілася зараз у іх. Ну, раней было, знікла, а зараз зноў з'явілася, і таму я не прайшоў. Гэта 100% арабіка, бачыце, яна з нотамі молочнай чоколяды ды арэхаў. Ось такое. Свиток на карамелі. Смакотце. Далей. Что тут у нас? Ага, гэта бульбяныя долькі. Яны былі по акцыі евро 79 за 600 граммов. Такая вот штука. Конечно, можна звычайную бульбу парэзаць, але я потым вам раскажу яшчэ для чаго, для якога тэсту яны былі. Квас Таурус Гіра, евро 25 за 1,5 літра, і сюды яшчэ, лічыце, 10 центаў за бутыльку. Ёсць. Так, все, там торбачку ё. Далей. Чик, сметана. 30%, 400 граммов. Каштавала яна, по-моему, евро 25, калі не памыляюсь. Ну, у пакеце звычайна танней, але здзіўляе, што зараз сметана з'яўляецца ўсё больш і больш сметаны з нейкімі расліннымі алеямі. Крацей, гэта не вельмі падабаецца, заўсёды трэба чытаць, што там і як. Далей, вафлі Рошен, падтрымліваем Украіну. Каштавалі яны, по-моему, у нас в знижках евро 19, калі не памыляюся. Калі памыляюся, вось тут у вугле будзе прыблізна недзе сапраўдны кошт. Можа быць, я і памылюся. Так, гэта вось мясцовы делікатэс. Гэта капчоныя вушы, вэнджаныя вушы. Вось, піры-піры. Яны зараз там на знижцы, евро 59. Звычайна яны 2 разы даражэй каштуюць. Во. І без перцаў такія. Граммаў тут, по-моему, 200. Ну, гэта такое мясцовае смакотце літоўскае. Так, каўбаска. Так, дзюку. Сушоная каўбаса. Вэнджаная. З баравікамі. Гэта евро 89 каштавала. Так, ну, як звычайна, тое, без чаго нельга жыць. Курыныя грудкі 8,71 евро за усе, а кіля за 7,25. Непрыгожыя, прыдару. Не вельмі выглядаюць. Так, масло сметанковое 200 грамм, евро 19. Добрая цена на знижцы. Далей. Так, яшчэ кілбаса. Гэта тылі-чэры перчыкі ў гэтай каўбасе. Яна каштавала 2,19, 180 граммов. Такая сушаная ў вакууме. Бывае, калі перекусіць што-небудзь, то можна па-хутенькаму. Так, яшчэ одна каўбаска. Гэта скіландына. Гэта типу такі скіландыс. Ёсць тут таксама мясцовы делікатэс, які робяць у
у гэтым мачавым пузыры, ой, прабачце за дэталі. А вось, але гэта каўбаса, ну яна, пэўна, нейкай іншай абалонцы. 2,89 за гэты кавалак, 340 грамаў. Ёсць так, кавалак сыру фіты польскі, еўра 45 такі каштуе кусок, я б сказаў, 270 грамаў. Можна ў салат, можна так нават з'есць, ну мы звычайна ў салат дадаем. Так, яблыкі польскія, чэмпіён, 89 центаў за кілю. А я памятаю, калі яны 45 центаў яшчэ каштавалі 2 гады таму. Вось так. Ну, файныя польскія яблыкі, добра, што яны хоць ёсць. Паклалі. Далей, хлеб. Чорны літоўскі хлеб. Гэта Укмер Ездвона, еўра 49 за кілю. Гэта 1 кілаграм. Ну, літоўцы, канешне, хлябы робяць вельмі смачныя. З салам тое, што трэба, з чэркай цыбулькай ці часначком. Так, і 2 банкі агуркоў Rio Santo. Тут выходзіць агуркі 9-12 сантиметраў, 520 грамаў вага агуркоў саміх, еўра 19 за банку. Ось одна банка, шклянка, прабачце, і другая шклянка. Ёсць. Так, ну і ўсё, амаль што. У нас застаецца 0,99 еўра вось такія арахісы, земляныя гарэхі. Гэта вострыя, такія, што аж гарыць страх. У Польшчы, пэўна, мусіць быць, таму што яны, відаць, што польскія. Раз. І вось другія, гэта ўжо проста падсмажаныя і салёныя. Таксама 0,99 еўра. Ну і ўсё, тады падбіваем, што ў нас выйшла з-за кавы і, лічыце, філеек выйшла даволі шмат. 58 еўра у суме. Ну, ось так. Гэта быў трэці крама, трэці гіпер. І, ну, в прынцыпе, заўсёды на тыдзень недзе 50-60 еўра выходзіць на ежу. Дзякуй вялікі за ўвагу і да новых сустрэч.